Сегодня наш гость Александр Кнырович, предпринимальник, экономичный блогер, чалец координационной рады. Александр, привет. Добрый вечер. Александр народился ў 73 годзе ў Менску, скончыў Беларускі дзяржаўны эканамічны універсітэт кіравання прамысловым прадпрыемствам і вышэйшую школу бізнесу пры Маскоўскім дзяржаўным універсітэце, магістр бізнес-адміністравання. З 94 году займаўся прадпрымальніцтвам, узначальваў будаўнічы холдынг «Сармат», група вытворчых прадпрыемстваў у галіне укаранення тэхналогій энергазберажэння. У 2017 годзе быў арыштаваны і асуджаны паводле публічнага ўказання Александра Лукашэнкі. Выйшаў на волю ў жніўні 2021 праз 3 тыдні з'ехаў у Польшу. Традыцыйна ў гэтым нашым праекце мы пытаемся людзей, што вы рабілі 94-м, кім вы былі і як вы ўспрымалі тыя палітычныя падзеі, якія тады разгарнуліся ў Беларусі, менавіта першыя прэзідэнцкія выбары, як вы ўспрымалі кандыдату, за каго вы былі? Ну, я был вельмі яшчэ маладым хлопцам, мне 21 год, быў толькі уже пасля выбараў Лукашэнкі, можна зараз уже так казаць. Таму мне было яшчэ 20 гадоў, і, канешне, я глядзеў лупаў такімі, відаце, адчыненымі вачыма на тое, што адбываецца. Гэта было вельмі дзіўна, таму што раней, за некалькі год да таго, я, ведаеце, як у газеце шукаў, там былі выборы, якія ў Верховны Савет, напэўна, і там былі выборы на адзін кандидат на одну акругу. Такія выборы без варыянтаў. Мне тады было вельмі цікава, як жа яны выбіраюць людзі, прыходзяць, у них няма ніякага іншага выбора. Таму тое, што адбывалася ў 94 годзе, ўжо было вельмі цікава. Гэта была такая, як быццам такая гульня, але жыццё. Я ўжо мог галасаваць, натуральна. І выбар быў, канешне, паміж Шушкевічам, Пазняком, Кебічам, ну і Лукашенко. То бок там было значна больш кандыдатаў. Я памятаю, што была некая аграрная партыя, нехта... Аграрны Дубко і камуніст Новікаў. Так, я памятаю, но гэта не была для мяне цікава, а вось как бы гэтыя чатыры асобы, канешне, былі такія... Я выбіраў і... То бок вы даволі доўга выбіралі. Не было адразу, калі абвесцілі выбары, з'явіліся кандыдаты, не было у вас адназначных сімпатый за кагосьці адразу. Вы думалі, вагаліся, да? Ну, наколькі можа чалавеку 20 год думаць, настолькі я і думаў, да, то есть гэта трохі іншае паразуменне сітуацыі, чым зараз. Ну, канешне, я выбіраў, я глядзеў, мне не было сімпатый ніякіх да Кебіча, таму што ён тады быў такі у выглядзе ў СМІ савецкай номенклатуры, і таму да яго не было сімпатій, таму што ён адлюстроўваў такі погляд на жыццё. Быў Пазняк, які яшчэ некалькі год да 94-го, но ён збіраў там сотні тысяч людзей на вуліцах. Ён быў вельмі папулярны, літаральна за колькі год ён страціў гэтую папулярнасць к 94 году. І мне падаецца, ён шмат чаго зрабіў, каб не выйграць гэтыя выбары у 94 годзе. Мне так падаецца, хаця зараз ён кажа, што гэта была такая аперацыя КДБ супраць яго, ну, магчыма. Вось, за Лукашэнку мне не было ніколі жадання галасаваць, канешне. Я ўжо казаў неаднаразова ў інтэрв'ю, таму што гэты чалавек ездзіў і казаў кожнаму тое, што той жадае услышаць. Пенсіянерам пра пенсіі, гэтым прадпрымальнікам пра тое, які будзе росквіт прадпрымальніцтва, там гэтым самым людзей у сталым узросце пра то, што ён верне Савецкі Саюз і так далей. То бок ён казаў усім всё, гэта быў класічны дэмагог. І мне здаваўся такім тыпаж Жыріноўскага. А тады у снежні 93-го Жыріноўскі якраз выйграў выбары ў Дзяржаўную думу Расійскай Федэрацыі. І вось мне было вельмі цікава, ну як людзі не бачаць гэтага. Так, ну я спыніўся на Шушкевіча, на Станіславе. Мне здавалася, што гэта такі вельмі інтэлігентны чалавек з вялікім такім розумам, і што гэта тое, што патрэбна Беларусі. Таму маім кандыдатам тады быў
Шушкевич. А наколькі вы тады былі грамадска-палітычна актыўна, не в сэнсе далучанасці да нейкіх афіцыйна структур, там партій, здаецца, гэтага не было. Але наколькі вы абмяркоўвалі гэтай тэмы са сваякамі, з сваімі сябрамі, адналеткамі, наколькі тады палітыка пранікала ў ваше жыццё, вот в этом сэнсе, наколькі вы былі далёкія ці блізкія ад гэтага? Ну, трохи болей за 0. Не зусім 0, але вельмі блізка. То есть у меня не было сяброў, з якімі бы абмяркоўваў гэтай падзеі. З мамай, з татай мы іх не абмяркоўвалі. Цікава, што у меня тата галасаваў тады за Лукашенка, мама за Шушкевіча, і таму гэта былі якія спрэчкі паміж імі. Ну, мне так падаецца, калі я памятаю так верна. Але гэта не было абмеркавання са мной, таму я не быў... У меня наогул не было ў галаве того, што я магу удзельнічаць у гэтым як не проста выбарчык, а некая іншая персона. Я не был палітызаваны. Ну, просто мне чаму на этом фіксую, можа быць, увагу. Па-першае, каб, скажем, цікава, што в нашым праекце часцей людзі там палітыкі, палітычныя, которые тады ўжо прымалі ўдзел, а вы прадпрымальнікі, які з палітыкай, відаць, сутыкнуліся, можа быць, нават не па сваёй волі і даволі позна. І вось мне цікава было сапраўды пачуць, як вы ўспрымалі тады в 90-е, і з вашай біяграфіі мы ведаем, што з 94-го вы пачалі займацца бізнесам, прадпрымальніцтвам, як это выглядала, і людзям, которые тады не жылі, ці былі маладыя, якія маюць самыя розныя міфы пра прадпрымальнікаў 90-х, цікава будзе пачуць вот такого жывого прыклада, як это все выглядала. Ну, гэта так вельмі так гучыць прывабна, напэўна, займаўся бізнесам. Все было значна больш складаней. Ужо была малая кампанія, якую заснавалі мои бацькі ў 91-м годзе. Яна пражывала сваё развіццё, наступны этап, і я ўключыўся ў гэтую працу, будучы такім вельмі маладым чалавекам. Кампанія што рабіла? Толькі не рабіў, я сам на першых нейкіх этапах. Но кампанія, ведаеце, у жыцці розных кампаній ёсць такі этап, калі яна намагаецца рабіць ўсё, што можа зрабіць, все. І больш за тое, канешне, тады на пачатку 90-х уся краіна рабіла тое, што можна зрабіць, чаго только не рабілі. І таксама у кампаніі былі розныя такія больш-менш удалыя праекты. Было такое выданне «Прадпрымальнік Мінска», якое мы выдавалі некалькі гадоў. Гэта быў такі, як... Вот адкуль цяперашняе блогерство і журналістыка, да? Yellow Pages. Былі какие-то яшчэ такія малыя праекты, і все было на таком узроўні, пакуль не пачалася сур'ёзная праца з тымі самымі энергаэфектыўнымі тэхналогіямі будаўніцтва. Гэта такая гісторыя на некалькі гадзін. Калі яе скараціць, то, канешне, моя мама ўсё жыццё была архітэктарам, і калі яна пабачыла на выставцы тэхналогію ацяплення будынкаў, яна яе вельмі зацікавіла. У яе было жаданне, каб гэтая тэхналогія была ў Беларусі. І мы ў гэтым напрамку шмат працавалі, і наша тэхналогія, даже такой выраз, такое слово «тэрмашуба» – гэта не агульная назва ўсіх тэхналогій, а гэта наша назва, якая як Ксеракс належыць да Ксеракса, так і тэрмашуба належала да Сармата. Але гэта ўжо такая мінулае, такое далёкае мінулае, но было вельмі цікава. І тое, што зараз сябе немагчыма ўявіць, канешне, было шмат волі, шмат свабоды. Гэта не был настолькі зарэгуляваная такая эканамічная серада, як зараз асяроддзе. Гэта было значна лягчэй працаваць. Менш было вот этих папераабарота, менш было інструкцый, менш трэба было выконваць розных распараджэнняў, а просто дзяржава давала вам больш волі. Працуй, зарабляй, давай падаткі, здавай бюджэт і рабі, што хочаш, так бы, в пэўным сэнсе, да? Можна так казаць, было значна прасцей, легчэй працаваць. Ну і, канешне, нармальны прадпрымальнік разумее, што калі ты пачынаеш з эканоміцы, якая на дне, якая там, мы разумеем, што з 91 па 94 адбыўся спад эканомікі на 40%. Яна знаходзілася на дне. То гэта азначае, што потым будзе такі буйны рост, і як казалі, калі ты там
воткнеш нешта, ну лапату воткнеш, как бы яна пачне расквітаць. Мы пражылі гэты этап, гэта быў вось канец 90-х, пачатак 2000-х гадоў, ён быў менавіта такі ў Беларусі. Калі просто была спрыяльная не толькі з пункту гледжання эканомікі, але і з пункту гледжання заканадаўства была спрыяльная атмасфера? Ну так, яна была значна лягчэйшая, чым яна зараз, значна было меней абмежаванняў, і таму, ну так. Ну, а нейкія жахі, паколькі многія нашы беларусы, яны жывуць у расійскай інфармацыйнай прасторы і ведаюць там ад крыж, ад бандітаў да чыноўніцкага безмежжа. Але адны людзі кажуць, што не пераносіць все это на Беларусь. В Беларусі этого не было. Іншыя кажуць, што было, можа быць, толькі в меншых памерах. Што было, што не было? Ведаеце, калі б мы працавалі, я не ведаю, дзесьці на Дынамо, там у нас былі нейкія там кропкі ці нешта такое, калі б мы працавалі з наяўнымі грашыма, напэўна, я бы смог адказаць, што была некая там крыша, нешта такое. Мы ніколі не працавалі ў такіх сегментах, дзе было лёгка крышаваць. Ведаеце, лёгка было крышаваць на базаре, на нейкіх там трасах. Не, мы займаліся значна больш складанымі рэчамі, таму да нас не прыходзілі. Не тое, каб зусім не прыходзілі. Быў такі выпадак, мне потым бацькі распавядалі аб тым, што была такая некая адзіны такі выпадак, калі прыйшлі такія дзіўныя людзі, нешта запыталі, потом паглядзелі і сышлі. Зразумелі, што тут не ўсё так проста. Няма чаго лавіць? І няма чаго лавіць на той момант, так. А ці былі нейкія сувязі з чыноўнікамі і станоўчыя негатыўныя? Калі мы кажам пра вось гэтыя 90-е годы, то, ведаеце, гэта была, яшчэ раз падкрэслю, зусім іншая атмасфера. Таму што калі б мы казалі пра 10-е годы, то гэта цалкам там, беларускае чыноўнічыство, гэта цалкам карупцыйная сістэма. Тут без жартаў, нейкіх косак і так далей. Гэта карупцыйная сістэма, на якой там, паглядзіце, як сажаюць міністраў за краты. Кожны міністр как бы сам себе зарабляе, і зарабляе ў адрозненні ад Расіі, ён зарабляе мала. Таму што калі ты бачыш, сколькі зарабляе міністр у Расіі, разлік ідзе на мільёны долараў. У нашым выпадку гэта дзесяткі тысяч долараў. У 90-е былі зусім іншыя адносіны былі. Мы маглі прыйсці да замміністра архітэктуры і будаўніцтва і нешта папрасіць не таму, што мы прынеслі грошы ці некую выгаду да яго, а таму, што гэта патрэбна краіне. І ён мог пагадзіцца і прыняць якое-то рашэнне, не заматываванае грашыма, якое было б как бы на карысць радзіме. І гэта было, я памятаю, як гэта было. А потым я памятаю, як гэта сышло. І вы зафіксавалі вось гэтыя гады, але, напэўна, як чалавек з аналітычным розумам, вы пра гэта думалі, на фоне чаго, з якіх прычын гэта адбылося, калі адносна, скажем, такое чынавенства нармальнае ператварылася ў цалкам карумпаваную сістэму? Ведаеце, чалавек развіваецца неяк, і вось гэтая сістэма, як арганізм, таксама пачынае разумець, як працуюць механізмы ў гэтай пабудаванай як быццам сацыялістычнай эканоміцы. І проста гэта нармальныя такія крок за крокам такое развіццё гэтай сістэмы. Яна не магла прыйсці ні к чаму іншаму, калі, ведаеце, калі ты... Мой любімы прыклад, калі ты садзіш на пасаду міністра чалавека, прапануеш яму там 34 тысячы долараў заробка, а ён кіруе мільёнамі, дзесяткамі і сотнямі мільёнаў долараў, то ты разумееш, што ён будзе красці. Ён будзе вакол себя рабіць как бы карупцыйную сістэму. Гэта, як вы выразіліся, сапраўды, такое псевдасацыялістычная структура эканомікі беларускай, она занадта шмат дзяржаўнага кантролю над эканомікай, і гэтыя ж міністры, бюракраты ў шырокім сэнсе мае, нават такія міністэрствы у нас ёсць, которых няма в іншых краінах, мае занадта шмат рычагоў, і проста аб'ектыўна не магло гэта не закончыцца вялікай карупцыяй. Так я разумею. Цалкам гэта не магло не скончыцца вялікай карупцыі, але да гэтых рычагоў патрэбна дадаць яшчэ вельмі малыя іх заробкі. Калі мы будзем казаць шчыра, то іх заробкі ў суадносінах з іх адказнасцю вельмі малыя. І гэта параждае карупцыю.
калі б они зараблялі не 3 тысячи, а 30 тысяч долараў у месяц за тое, што яны робяць, то, магчыма, мы маглі бы ім нейкія выдвигаць как бы пытанне, а чаму ж ты крадзеш? А так ты маеш міністра з заробкам, ну не ведаю, як афіцыант у Парыжы, напрыклад. Якія да яго пытанні? Слухайте, ну але ж ну, в 90-е были ж еще меньшие заробки у министров, и я маю ну, некие персональные, там, семейные сваякоў людзей, якія працавалі ў дзяржаўным кіраванні на розных пасадах, і яны мелі невялікія заробкі, но яны былі старой фармацыі, дзе галоўнае служыць, так сказать, дзяржаве, а не сваёй кішэні, і яны не сталі коррупцыянерамі. Аб гэтым не ведаеце толькі ў гэтым прычына, но так, на канцы 90-х была іншая атмасфера ў кабінетах чыноўнічых. Магчыма, гэта прычына ў тым, што гэтыя людзі яшчэ паспелі папрацаваць у Савецкім Саюзе. Магчыма, яны яшчэ не разабраліся ў тым, як тут працаваць, і мелі нейкі такі намер. Ведаеце, у мяне ёсць сябар, які некаторы час, магчыма, гадоў 10-12 працаваў у міліцыі. Я ему калісьці казаў, ну, он сышоў уже там гадоў 15 таму, казаў, навошта ты пайшоў туды? Казаў, ну, ты разумееш, што я быў дзядзяй Сцёпай, што я шоў у міліцыю, каб рабіць добрыя справы. З высокай мэтай. З высокай мэтай. Я для гэтага шоў, каб служыць людзям. Я сышоў, калі я паглядзеў, што я не магу, што ну, не магу з гэтым пагадзіцца, не магу ў гэтым далей існаваць. Таксама і гэтыя людзі. То есть, ну, падкрэслю яшчэ раз, на канцы 90-х была іншая атмасфера ў кабінетах у міністэрствах. И вот в этой довольно жесткой коррупционной системе вы были довольно прикметным предпринимателем. И давайте поглядим зараз видео. Узнаем, кого в свою команду выбрал бизнес-ангел и учредитель группы компании «Сармат» Александр Кнырович. Друзья мои, я занимаюсь бизнесом 20 лет. Мне очень редко, когда было так трудно, как сейчас. Потому что за каждым из вас уже сегодня стоят новые, нужные людям продукты, услуги, созданные рабочие места, уплаченные налоги. И все это очень нужно нашему все еще молодому государству. Каждый из вас олицетворяет собой то, что в нашей стране можно и нужно быть предпринимателем. Поэтому я бы выбрал вас всех. Для меня вы все уже точно победители фінала. А вось, нягледзячы на всю крытыку і сістэмы, і эканамічных умоваў, і карупцыі чынавенства, вы в 17-м годзе адзін з вядомейшых прадпрымальнікаў прымаеце ўдзел на дзяржаўным тэлеканале в такой праграме, ацэньваеце іншых. То бок, няма ў гэтым супярэчнасці нейкай? Ну, у нас в краіне існавала і адно, і другое. Ведаеце, ініцыятарам гэтай перадачы на ОНТ былі некалькі чалавек. Гэта быў ну, Олег Хусаінаў, Зубр Капітал. Гэта быў на той момант памочнік прэзідэнта па эканоміцы, напэўна, Кірилл Руды, вядомы эканаміст, вядомая персона. Гэта быў 2015 год, а пачыналася все яшчэ, напэўна, восень 2014 года. І ідзею таксама падтрымаў, мне здаецца, Румас, тады быў банк развіцця, узначальваў. І вось ну, гэтыя людзі, гэта цалкам здаровая частка эканомікі. У нас ніколі не было такая, ведаеце, наогул больная цалкам эканоміка. Не, у нас былі такія часткі. Я гэта такі, ведаеш, такі сплаў дзяржаўнага сектара, дзяржаўных інвестыцый, выглядзе банк развіцця, але все ж такі ён працуе па нейкім іншых правілах, чым Беларусьбанк, напрыклад. Да? Олег Хусаінаў гэта цалкам прыватнае прадпрыемства. Ну і Руды заўсёды такі, ведаеце. Таму мы яго зараз і не чуем, што ён неяк не ўпісаўся ў Беларусь пасля 2020 года. Не тое, што я не бачу нейкіх такіх супрацьлегласцей паміж как бы гэтымі двумя часткамі Беларусі, але ўсё ж такі яны існавалі, намагаючыся не закранаць аднаго. Вось ёсць у нас там 50% прыватнага бізнесу ў эканоміцы, а ёсць там іншая частка, дзе калгасы, дзе мас, які жрэ, кожны год жрэ некаторую суму з кішэняў беларусаў. І яны неяк існуюць как бы так вот у адной дзяржаве, але неяк паасобку. І вось гэтая праграма,
Ведаеце, якая праблема? Вось яна праіснавала 3 гады і скончылася. Але вось у гэтай добрай частцы беларускай эканомікі, дзе панаваў бізнес і больш-менш цывілізаваныя адносіны, тым не менш не праходзіла і года, напэўна, каб менавіта што-небудзь не здаралася ў гэтай сферы. Альбо ў кагосьці, як камунаркі там ці велазавод адбіралі акцыі проста прадпрыемствы, альбо кагосьці не з чыноўнікаў, а з прыватных прадпрымальнікаў актыўна саджалі па надуманых там ці ненадуманых. Вы на все это глядели, но як кожны чалавек, хто жил в Беларуси, думал, что мне это не будет тычыцца, да? Бо я-то хороший, я-то сумленный бизнесмен. Калі мяне закрылі, то, что называется по-расійску, калі я апынуўся ў СІЗА КДБ і паглядзеў на абвінавочанне ў свой адрес, я быў такі вельмі дзіўлены, як дзіцё малое. Я сидел, думаю, так магчыма? Это не сон? Это не сон. То есть магчыма пасадзіць чалавека за краты за тое, што ён як быццам не заплаціў налогі метадам уплаты іх у большым памеры. І яны ўсё ўсур'ёз. І ўсур'ёз і пасадзілі. Там у чалавека, які не дакранаецца да нашай судовай сістэмы, да гэтых сілавых нашых міністэрств, ёсць такая ілюзія, што ў нас ўсё дрэнна, але не настолькі дрэнна. Што ўсё ж такі тебе немагчыма тебе пасадзіць, не маючы пад гэтым ніякіх пасля 20-го ўжо няма такіх людзей. Так, я об этом казаў, аб тым, што я сидзеў за кратамі, думаў, вось я выйду, я распавяду аб тым, як на самой справе все стаіць. Я выйшаў, і аказалася, што ўся краіна ўжо все ведае, што можна сесть і за чырвона-белыя шкарпеткі, і все будзе, і суд скажа, што так і надо. Адказваючы на ваше пытанне, я быў той самай ілюзіі, як і вся астатняя краіна, і в тым ліку і прадпрымальнікі, ілюзія, што без падстаў ты не можаш сесці за краты. Так, тебе могуць прысудзіць не там замест 2 гадоў, 5 гадоў, магчыма, гэта ты мог паверыць, але тое, што не будзе ніякіх падстаў, і ты там акажешся. Таму, калі ты глядзіш з боку на тое, што там прайшліся па аўтадылерам, і там каго закрылі, з каго взялі грошы, прайшліся дзесьці яшчэ ты так глядзіш на гэта і разважаеш, што гэта не пра цябе, што да цябе гэта не дойдзе. Я ўпэўнены, што зараз, у нас зараз у краіне амаль 400 000 прадпрымальніцкі клас. Там ёсць ІП, ёсць малыя прадпрыемствы і так далей. Я ўпэўнены, што з іх там 80% знаходзіцца ў тым самым стане, у тым самым адносінах да рэчаіснасці, што тое, што адбываецца з іншымі, не можа адбывацца з сабой. Это ж сапраўды праўда, з кожным не можа адбывацца, всех не пасадзяць. І тады ўзнікае пытанне, якое вы, напэўна, 100 разоў сябе адказалі, і ведаеце, варта сказаць і нашым гледачам, каму вы перайшлі дарогу, за што вас пасадзілі, што стала прычынай. Десяткі тысяч прадпрымальнікаў саджаюць далёка не ўсіх. Тут есть 2 версіі. Адна версія – гэта моя публічная актыўнасць. Гэта тое, што я публічна казаў, тое, што я думаю, і было выданне на нашым канале Bill Business Channel, які быў ретранслятарам РБК, вывадак Кныровіча, дзе кожны тыдзень я 5 хвілін казаў... Крытыкавалі эканамічнае рашэнне ўладаў. Я ніколі не казаў пра палітыку, канешне, але я казаў праўду пра эканоміку, тое, што вы зараз глядзіце на YouTube-канале Кныровіч план. Мне здаецца, тое ж самае я казаў тады. І гэта была першая прычына, першы варыянт. Другі варыянт, тое, што трапілі. Бывае так, што не траплялі, вось трапілі, што дайшла справа да нашых гэтых энергетыкаў і якімсьці бокам зачапілі і мяне. 2 варыянты. Я не бачыў ісходнікаў, то, што называецца. Я не бачыў тых паперак, якія сталі прычынамі маёй уголовнай справы. Мяне затрымалі на пачатку 2017 года, а першыя паперы, якія можна адкруціць назад, пабачыць, гэта быў травень 2016 года. Я бачу, з чаго пачыналася справа, але там ёсць яшчэ іншыя паперы ранейшыя, якіх я не бачу. Таму я не магу адказаць
на пытанне, ці гэта была палітычна матываваная справа, каб прыкрыць мне рот, ці гэта была чыстая такая, ну, дайшлі рукі. Мы ўсё ж такі былі буйным прадпрыемствам. Ну, может быть, пасля вызвалення можна прасачыць, што стала з вашымі актывамі, каму там, хто на этом нагрэлся там? Як бывае часцей усяго ў Беларусі, на гэтым не нагрэўся ніхто. Дзяржава разваліла бізнес, мы плацілі там больш за мільён кожны год, а былі гады, калі гэта было некалькі мільёнаў у выглядзе падаткаў, у нас працавалі сотні людзей, і гэта ўсё сышло. Актывы, якія былі, ну, ведаеце, было ўкладзена некалькі мільёнаў долараў, яны былі прададзены меней за 1 мільён. Ну, нехта атрымаў там замест вытворчых гэтых будынках нашых, цяпер там, напрыклад, склады, калі я не памятаю, дай Бог, гэта людзі, якія купілі эти склады, яны там працуюць, яны не маюць ніякага дачынення да нашага сектара. Прадпрыемства проста было разбурана. Таму я не бачу таго, хто атрымаў з гэтага выгаду, і гэта было бы вельмі, ведаеце, такім чынам зарабіць можна толькі ў тых сектарах, дзе ёсць манаполія, дзе ёсць магчымасць зрабіць манаполію. Калі ты там гандлюеш тытунем, магчыма, калі ты прывозіш, напрыклад, рыбу, і ты можаш зачыніць усім астатнім ввоз рыбы ў краіну, то магчыма на гэта. Баквогуле парадаксальна, нават ніхто не атрымаў ніякіх выгодаў ад вашай пасадкі. Ну, не, ну, напэўна, ёсць некаторыя людзі ў КДБ, якія атрымалі зорачкі, там, прэміі, но гэта ўсё. Шкода нанесена на колькі там мільёнаў долараў, а вось, как бы, ну, у людзей. Але цікава, што вы сказалі, што, можа, не все ведаюць, што вы былі такім актыўным публіцыстам, і ў гэтым сэнсе, ну, таксама зараз ужо, скажем, з далечыні часу і такой ацэнкі адносна спакойнай, што вы можаце пра сябе тагачаснага сказаць? Ну, ведаеце, в Беларусі, в России, нават в России ёсць олігархі у нас в Беларусі, так сказать, прикормлены олігархі, але нават олігархі маўчаць там не крытыкуюць. А вы, ну, скажем, сярэдняга, напэўна, все-таки бізнес, сярэдні прадпрымальнік, не маленькі, не вялікі, і вы там крытыкавалі, маючы бізнес, крытыкавалі ўрад. Вы што себе думалі? Ну, што вы жывеце в дэмакратычнай краіне, дзе-то можна, да? Давайте удакладнім для нашых гледачэй. В 2015 годзе зачыняла Міністэрства інфармацыі, зачыняла Куку.орг за 4 артыкула, 3 з якіх былі маі. Адзін был Павла Свердлова, зараз главного рэдактара Еўрарадыо, а 3 былі маіх. Яны не былі палітычнымі, але яны былі такімі вельмі вострымі, так, пра грамадзянства, у якім мы жывем. А в чым я себе думаў? Я думаў, што мы жывем у больш ліберальнай краіне. І калі паглядзець тагачасныя некаторыя выступы таго ж самого Кірыла Рудага, я памятаю выступ на кастрычніцкам форуме 2015 года. За тое, што ён тады казаў, тое, як крытычна ставіўся да ўрада, но зараз ён бы апынуўся за кратамі за экстрэмізм. Таму я не быў адзін такі экстрэмізм, экстрэміста, таму я не ставіўся да сябе як да кагосьці выключнага. Ну і, канешне, я заўсёды казаў тое, што называецца па фактах, і заўсёды казаў пра нейкія дакладныя рэчы, якіх я ведаю, як яны адбываюцца. Таму, напэўна, былі мне ілюзіі. Ну, нагадаць трэба таксама нашым гледачам, што гэта быў момант гады так званай лібералізацыі, як яе умоўна называлі, якая адбывалася і ў эканоміцы, і ў грамадскім жыцці, і акрамя прозвішчаў, што вы назвалі, яшчэ, конечно, Румас, як прэм'ер быў, якога Лукашенко зняў незадоўга да выбараў 2020 года. То бок вся краіна в нейкім сэнсе адчувала, што ідзе кудысьці там да нейкага лібералізацыі, паляпшэння, і думалі, што это незваротнае. Такое у вас было ўражанне, так? Ну, конечно, конечно. Что эта либерализация потиху перерасте в некие нават палітычныя змены? Ці, может быть, вы думали, что и при Лукашенко она протягнется, ці она вырасце в тое, что Лукашенко нейкім чынам сам адыдзе? Як это было там с Піначэтам? Ну, тое, што ён кудысьці сыдзе, у мяне не было ніколі такой думкі, я ніколі не верыў у гэта. Я зараз не верю, што ён можа кудысьці сысці, пакуль не памрэ, ён будзе сядзець на сваём гэтым троне.
Не было таких думак, але мы бачылі, як скарачаецца такая прастора для дзяржаўнай, у тым ліку прапаганды, інфармацыі, для бізнеса, як яна пашыраецца для недзяржаўнай, для прыватнай. І я не бачыў прычын, каб гэта не адбывалася далей. Ёсць адзін ужо не малады чалавек у сталым узросце, які глядзіць панараму, які ездзіць на МАЗ, які нешта яшчэ робіць, ну, з біятланістамі там нешта яшчэ робіць, так гуляецца. Но вся астатняя краіна жыве зусім па іншым Незалежна ад яго. незалежна ад яго. І ўсіх все задавальняе. І ўсё на сваіх месцах. Просто гэта все лагічна прыйшло до 2020 года, калі вось гэтае грамадства адчула, што ўжо не проста нейкай там адзіночнай лібералізацыі, а яму трэба больш, грамадству трэба справядлівых выбараў. І это закончылось жніўнем 20-го. Так. Ну, а вы яго не бачылі, вы сидзелі ў гэты час, скажем, зняволенні, і як там адчуваліся падзеі 20-го, што да вас даходзіла праз нейкія сувязі з роднымі ці праз прэсу, і як гэта там успрымалася? Ну, до красавіка 2021 года у калонію прыходзілі амаль усе выданні, якія тады выдаваліся. Прыходзіла, напэўна, наша Ніва, калі яна была печатана. Но Белгазета 100% прыходзіла, Народная воля, там некая брэская газета, Барановічскі інтэрфакс. І, ну, канешне, беларусы рынок, якая рабіла такі календар, што адбываецца ў краіне. Таму мы ведалі гэта вось з газет, мы ведалі гэта з тэлебачання, таму што шоў таксама да красавіка 21 Еўраньюз быў, і мы гэта ўсё бачылі. Канешне, я глядзеў на гэта, не верыў у тое, што гэта адбываецца з той краінай, якую я ведаю, таму што я, шчыра кажучы, разлічваў, што да гэтага моманту яшчэ гадоў 10. У мяне былі такія думкі, ну, калі я думаў аб гэтым, што так. Вот это добра, ваш пессімізм буду ўлічваць, калі слухаю вас пессімістычныя вашы выказанні пра сённяшнюю сітуацыю. Што ваш пессімізм адзін раз ужо не спрацаваў. Ну, так. Думаю пра гадоў 10, думаю, што грамадства так ідзе наперад, рухаецца наперад, думаю, што КДБ не разумее, якая моц Тутбая. Не разумее, што Тутбай там непараўнальныя там з савецкай Беларусі, ці з панарамай, ці з ОНТ, што яны ўсе гэта такія на яго таком фоне, гэта такія, ну, малыя рэгіянальныя выданні такія. Я ўсё гэта бачыў, но так разлічваў, што яшчэ некаторы час ўсё ж такі будзе ісці развіццё. Вось, ну, канешне, глядзеў з боку, не верыў, но ведаеце, у верасні 2020-го я званіў да блізкіх, і мне было толькі адно пытанне, тады палітычнае, ці будуе нехта структуру. Вось пакуль людзі на плошчах, пакуль людзі на вуліцах, пакуль яны выходзяць добраахвотна, ці будуе нехта з гэтага такую некую устойлівую структуру, якая магла бы замацавацца, таму што я разумеў, што хваля абавязкова у адваротны бок пойдзе, і калі б гэтая структура на той момант была, то магчыма было ўтрымаць ўсё ж такі. Я не такі умны, мне гэта я ўжо зараз, ўсё ж магло быць па-іншаму. Но пытанне такое ў мяне было, і я пачуў, што ніхто не займаецца, што ўсе ў нейкай эйфарыі таго, што адбываецца на вуліцах, што мы пабачылі, як нас шмат, што ўсе такія, як мы, што гэта не ты адзін сядзіш на кухні, а людзі нармальныя ў краіне. Вось. Таму вось так. А нейкія, ну, рэплікі ці змены паводзінах з боку турэмшчыкаў, ну, з боку дадзеным выпадку кіраўніцтва ці супрацоўнікаў калоніі можна было адсачыць, ці такога ўзроўня кантакту з імі не бывала? Не было, і нічога з гэтага не мянялася, але ж, ну, трэба разумець, што калонія, відзьба, людзі, якія ідуць на службу туды, яны ўсё ж такі такія простыя людзі, для якіх гэта не мара жыцця, а просто такая ж служба. Яны маглі так працаваць на свінакомплексе, ну вось пашлі как бы працаваць у калонію. Яны не палітычна адукаваныя ў сваёй большасці.
Гэта такія нармальныя там Вані, Пеці, Дзімы, якія прыйшлі, вось, і для іх гэта служба. Гэта не такая палітычная или асэнсаваная такая самарэалізацыя. Гэта служба, на якую яны прыйшлі і ўйшлі дадому. І таму нічога не было такого, як каб маглі падумаць, вось нешта адбываецца. Адзін быў такі афіцэр, я такі хадзіў і па секрету распавядаў асобным о том, што што адбываецца. Можа, будзе нешта. Ось. Такі быў цікавы чалавек. Я, прабачце, дам такое, можа быць, даволі жорсткае пытанне, але оно выклікана ў тым ліку вядомай літаратурай. Гэта, скажем так, дыскусія наконт, в шырокім сэнсе зняволення паміж там Варламовым і Солженіцыным. Калі коротка, то Солженіцын гаварыў пра тое, якія ўрокі там прынесла яму зняволення. Варламов казаў, што нічога добрага, нават не трэба задумвацца пра гэта, нічога добрага зняволення не несе, ніводнай хвіліны, там ніякіх урокаў няма, гэта толькі шкода для любого чалавека, для любого чалавечага арганізма. І гэта такое вечнае пытанне, паколькі многія людзі выходзяць і расказваюць пра тое, чаму яны многаму навучыліся за кратамі, як сустрэлі добрых людзей, што даведаліся. А іншыя, іх, мне здаецца, меншасць, яны вось могуць прызнаць, што нет, нічога добрага там не было. Што вы скажаце? Па-першае, это былі страшныя гады, ці это былі гады, которые для чагосьці вам жыцці патрэбныя аказаліся? Я не бачу ў маім жыцці ніводнага страшнага года цалкам, незалежна ад таго, былі яны ў турме, ці яны былі на волі. Я не магу так ставіцца да асабістага жыцця, гэта маё жыццё. Няма другога такого Александра Кныровіча, які побач пражывае некае лепшае ці там дрэннейшае жыццё, альтэрнатыўна. Яно ў мяне адно, яно мне для чагосьці дано, і дана тая самая турма, для чагосьці яна была дана. Таму я не магу так ставіцца да асабістага жыцця. І калі адказваць на ваше пытанне, то, канешне, ёсць псіхалагічны нейкі тэрмін, і ён да 5 гадоў. То бок, калі ты быў у местах зняволення да 5 гадоў, то можна казаць пра некаторы там вопыт, пра нейкія пазітыўныя моманты, якія былі. І у мяне таксама, пачынаючы з простага, я значна лепш зараз іграю на гітары. У мяне была магчымасць, я патрэніраваўся там. Так, я прачытаў шмат кніг, якія добра, што іх прачытаў, і шмат чаго я зрабіў сам з сабой. Гэта не мае дачынення менавіта да турмы, да калоніі, але гэта я рабіў сам сабой, у меня была магчымасць гэта рабіць 4 года 7 месяцаў. Таму гэта года для мяне гэта года не страчаны. Але я бы ніколі так не глядзеў на чалавека, які там правёў 10 ці 12 год за кратамі. Я бачыў людзей, якія сядзяць там 17-18 год уже са 40 24, напрыклад. У іх зусім іншая псіхіка, яны ўжо жыхары калоніі назаўжды. Таму, калі гэта невялікі тэрмін да 5 гадоў, то магчыма казаць пра урокі, пра досвед добры, пра змены. Ведаеце, я так кажу і зараз кажу аб тым, што мне да калоніі мне рэгулярна былі болі ў сэрцы, а зараз іх няма. Як да гэтага ставіцца? Сказаць дзякую Лукашенко, што ён мяне пасадзіў? Напэўна, не. Напэўна, я мог бы да гэтага прыйсці нейкім іншым шляхом, але адбылося менавіта гэта. Таму трэба праводзіць гэтую рысу. І я асабіста, я працаваў над сабой, наколькі я мог працаваць. А вось у лепшую ці ў горшую бок, гэта трэба запытаць у маіх блізкіх. Всё ж такі не ў мяне самого. І сапраўды, як мы казалі вашай біяграфіі, вы адказаліся зняволенні па публічнаму асабістаму выказванню, загаду Александра Лукашэнкі. Можа быць, мы пра гэта яшчэ не сказалі. Згадайце, як гэта было? Была нейкая нарада, дзе ён казаў пасадзіць Кныровіча? Як это выглядала? Сяжу я, значыць, на нарах. Ідзе мой 3-й дзень зняволення, я думаю аб тым, што будзе далей, ці адпусціць мяне, ці гэта... Пасля суду, ці это яшчэ проста затрыманне? До суду? 3-й дзень. 3-й дзень. Яшчэ толькі 3-й дзень у СІЗАК. Затрыманне? Да, затрыманне. До суду.
нічога не ведаю. І ўвечары ўключаюць тэлевізор і паказваюць нараду Лукашенка, на якую прыйшоў Вакульчык, председатель КДБ, адмыслова прыйшоў. Там у кабінеце там 5 чалавек, магчыма. То бок яны адмыслова абмяркоўваюць менавіта маё пытанне. І Лукашенко ірве гармонь са словамі: да, печать ставіць негдзе, да сажаць абавязкова, да ні ў коім разе. Я разумею, што прыйшоў Вакульчык да яго менавіта з гэтым пытаннем, паказаў рэакцыю інтэрнэта на маё затрыманне і запытаў сажаць ці адпускаць. Ну і Лукашенко вырашыў вось так. І гэта пусцілі па ўсіх каналах. Там 3-4 дня гэта было ва ўсіх навінах. Гэта абмяркоўвалі ў ток-шоу на БТ і так далей. Гэта было так. Гэта было на 3-й дзень пасля затрымання, і гэта быў той момант, калі я зразумеў, што хутка гэта не будзе. Ну і в гэтым сэнсе вы в гэтым павароце свайго лёса абвінавачваеце больш за ўсё каго? Асабіста гэтага чалавека, злачынную, так сказать, сістэму нейкіх канкрэтных суддзяў ці іншыя варыянты? Слухайце, вот скажу дзіўную рэч, але скажу. Нельга ў жыцці сваім кагосьці іншага абвінавачваць. Кармя сябе? Кармя сябе. Мы з вамі 20 хвілін таму казалі пра тое, што а ці не ведаў я тое, што ў краіне адбываюцца з іншымі прадпрымальнікамі вось такія ж самыя выпадкі. Ну, канешне, ведаў. Не ставіўся да іх усур'ёз, не ставіўся. Жыву у сваёй асабістай нейкай ілюзіі. Ну, вось атрымаў. Лукашенко рабіў ровно тое ж самае, што ён рабіў да гэтага больш за 20 гадоў. Больш за тое, мы памятаем, што адбылося з Ганчаром і шмат з кім іншым. Таму казаць, што там каго я сябе абвінавачваю, толькі сябе. Толькі да сябе ў мяне ёсць пытанне, чаму я раней не паглядзеў больш уважліва на тое, што адбываецца, і не ставіўся да гэтага больш сур'ёзна. Ну, а калі б паглядзелі, ставіліся, то якія варыянты? То бок альбо сысці з бізнеса, альбо проста эміграваць з краіны? Ну, калі спрасціць, то менавіта так. Но і ў бізнесе, ведаеце, ёсць некаторыя лагічныя паводзіны, лагічныя моманты, на якія таксама заплюшчваю вочы. Я зусім не быў такім ідэальным прадпрымальнікам, які... Я магу вучыць кагосьці на сваім досведзе, але палову з яго так не трэба рабіць. Паглядзі, як я рабіў, і ніколі так больш не рабіць. Таму вось так. Ну так. Ну і, канешне, зараз у краіне працуюць шмат прадпрымальнікаў, якія знаходзяцца ў тым самым становішчы, з якім я знаходзіўся да 17-го года. Маецца на ўвазе, што над імі над цімі вісіць замоклаў меч, ведаеце на гэта ці не ведаюць? Так, канешне, канешне. Ну, мы бачым па навінам, як то адних, то вторых, то трэціх. Вы лічыце, што, в прынцыпе, ну, акрамя, можа, дзяржаўнага, то любы прыватны бізнес юрыдычнага пункту гледжання пры жаданні можна заўсёды знайсці нейкія зачэпкі і падправіць за краты. У Беларусі няма паняцця юрыдычны пункт гледжання. Я не парушаў ніякіх норм, ніякага налоговага заканадаўства. Гэта не перашкодзіла нікому зрабіць тое, што зрабілі. Таму справа не ў нейкіх правілах, якія хтосьці парушаў. Справа ў адносінах сілавых структур да прадпрымальніцкага класа, як да, ну вось, гэта нашая карова, мы яе доім. Ну, таму гэта так. Але бізнес такая істота, якая жыве заўжды і на вайне, і ў Савецкім Саюзе, і ў сучаснай Беларусі. І сучаснай Беларусі значна лягчэй, чым у Савецкім Саюзе і на вайне. Ну і традыцыйна ў гэтым нашым праекце мы пытаемся людзей самых розных біяграфій і прафесіяў, як бы вы ацэнілі вось гэтыя 30 гадоў ужо, можа, з больш такога гістарычнага пункту гледжання, менавіта сферу вашу, про якую мы абмяркоўваем, бізнес і эканоміка. Ясна, што для кожнага чалавека 1, 2, 3 гады – гэта значны перыяд, але вот менавіта з таго, якія пункту гледжання, якія перамены адбыліся з беларускім грамадствам, з беларускай эканомікай, з беларускім бізнесам за гэтыя 30 гадоў,
Вот уявіць, якая тады была эканоміка, якая зараз, і што ў гэтым можа знайсці. Ну і як і станоўчага, як і негатыўнага, пра што вы, конечно, кожны дзень расказваеце на сваім канале ці на Белсаце, дзе у вас таксама выходзіць праграма. Калі мы паспрабуем ўсё ж такі так глядзець больш збалансавана, не працаваць ні на які бок, а ўсё ж такі глядзець на нейкія паказнікі, то прыкладна да 2009 года, калі б нехта казаў бы, што мы развіваемся ў эканоміцы і ў бізнесе неяк не так, то паказнікі былі бы супраць яго. У нас была хуткасць развіцця эканомікі вельмі добрая, яна была параўнальная з Літвой, Польшай. Мы трохі пазней пачалі, але калі мы паглядзелі на графік, было бы вельмі падобнае. Мы падгружалі савецкія магутнасці нашы вытворчыя, мы атрымлівалі з Расіі нафту і газ па вельмі спрыяльным для нас цэнам. Расія брала нашыя тавары, і ўсё было вельмі добра. Таму вось гэты кавалачак з 1994 па 2009 мы можам казаць, што так, магчыма, ніводныя дэмакраты ў эканоміцы і ў бізнесе не зрабілі б лепей. І гэта праўда. Не таму, што разумны Лукашенко. Ну, так склаліся умовы. Так склаліся знешнія умовы. Эканоміка Расіі таксама паказвала у нулевыя годы такія кітайскія тэмпы. Але эканамічнае ядро ўраду беларускага было даволі высокаадукаванае заўсёды. Так. А потым пачаліся праблемы ў Расіі. У 2011 годзе, напэўна, спадар Кудрин выйшаў і сказаў, што ўсё, эканамічны рост у Расіі, вось такі экстэнсіўны, ён скончыўся. Далей трэба рабіць рэформы і інвестыцыі. На што Пуцін сказаў, што не, у нас тут госкарпарацыя, у нас тут вось гэта, мы без цябе неяк там разбярэмся. І разабраўся так, што астатнія вось гэта 10-12 гадоў мы стаім на месцы, і мы, гніёт. Прабачце, не ведаю, як у-беларускі такое непрыгожае слово гніёт. Но эканоміка не расце, і гэта знаходзіцца на такому ўзроўні стагнацыі, калі рынкі то падаюць, то растуць, але мы не рухаемся наперад. І вось астатнія 10-12 гадоў гэта, конечно, страчаныя годы для эканомікі Беларусі, і менавіта ў іх бачны гэты разрыў, як астатняя, наша ўсходняя Еўропа уходзіць кудысьці за гарызонт, а мы так стаім і так толькі слязінку тут. Все, пока-пока. Таму трэба уважліва сачыць менавіта за гэтым. Ну і, канешне, тое, што адбылося ў палітычнай сферы астатнія 5 гадоў, не магло не ўпаўваць у тым ліку і на прадпрымальніцтва. Гэта, канешне, такі песімізм, такая стагнацыя. Ну, мы разумеем, што да гэтага зараз далучаецца закрыццё межы з Еўропай, якое зараз адбываецца не толькі з ініцыятывы самого Лукашенка, но з ініцыятывы Захада. Тое адбываецца. Таму, вось, калі б мы паглядзелі на гэта 30 гадоў, магчыма было б раздзяліць на гэта две вялікія часткі. Адна першыя 15 гадоў, калі б там яго тэрмін скончыўся ў 2010 годзе, то, магчыма, яму стаялі бы помнікі з пункту гледжання эканомікі, развіцця краіны і так далей. І вось гэта астатнія годы, якія ўжо ён перайшоў, ведаеш, у такі статус Брэжнева, і у яго пачаліся такія змены, якія трымаюць краіну, канешне, вось у гэтым становішчы. Яшчэ адна цікавая апошняя, можа, тэма, якую мне вельмі цікава пачуць эканамічны аналіз, бо часам кажуць, што вось, калі зменяцца ўлада, прыйдуць рэфарматары, то непазбежна будуць такія там праблемы, сацыяльныя страты, як былі ў 90-е. На што я адказваю, не маючы там эканамічнай адукацыі, але все-таки чытаючы шмат эканамічных артыкулаў, што шмат ўжо такога падзення-то не можа быць. Прыйдзе зараз дэмакраты з рэформамі, шмат чаго ўжо зроблена, ўжо там на мазах-белазах працуе в 5-10 разоў менш людзей, чым працавала там 89-м. І не будзе ніякай беспрацоўя, не будзе ніякага такого моцнага скарачэння эканомікі. Ці вы згодны з такім падыходам, што рэформы, которые пасля Лукашэнкі будуць, яны не будуць такімі жорсткімі і яны не будуць прыносіць падзенне жыццёвага ўзроўню? Рэформы заўсёды чагосьці каштуюць, мы разумеем.
Так што гэта не будзе бескаштоўна. Але ў чым вы маеце рацыю ў тым, што, па-першае, палова эканомікі ўжо прыватная. Яе не трэба рэфармаваць, яна ўжо ўстойліва працуюць. Па-другое, ну, мы не пабачым вось такога разрыва, які быў, як кажуць, гаспадарчых сувязей, які быў у пачатку 90-х. І гэта адбывалася не толькі ў Беларусі, гэта адбывалася на ўсей гэтай тэрыторыі там краіны, у якой жыло 270 мільёнаў чалавек. Зараз, ну, калі не прыйдуць такія, а я не бачу нейкіх прычын, каб прыйшлі такія элементы, якія бы разарвалі сувязі з Расіяй у адзін дзень. У нас няма такой задачы зараз. Нам трэба неяк зрабіць 2, 3, 4 пастаўнікоў вуглевадародаў, а не аднаго, бо мы залежым ад яго. Да? Нам трэба развіваць экспарт у іншыя краіны, а не толькі ў Расію. Але гэта зусім іншыя задачы, чым былі на пачатку 90-х. І нашы тыя самыя буйныя прадпрыемствы, якія патрабуюць рэфармавання, патрабуюць продажы, шмат якіх з іх, таксама не знаходзяцца ў тым стане, якімі яны былі ў 90-е, калі некуды прадаваць прадукцыю, няма гэтай прадукцыі. Таму мы не знаходзімся ў тым стане, якім былі пачатку 90-х. У нас не будуць такіх рэформ, не трэба такой глыбіні рэформ, якая была ў 90-х. Рэформы будуць чагосьці, канешне, каштаваць, але гэта зусім іншы кошт, чым ён быў у пачатку 90-х, ён непараўнальна іншы. Тады адбылося мінус 40% у эканоміцы Беларусі. Ну, Вялікая дэпрэсія ў ЗША это мінус 50%. Гэта былі параўнальныя рэчы. У нас пытанне ідзе аб тым, што мы зараз стаім на месцы, і каб нам расці, трэба нешта зрабіць з эканомікай. Але гэта не пытанне нават 10%. Ну, калі мы патрабуем якісьці такіх лічбавых параўнанняў, то яны вось такія. Таму вось так, такой адказ. Дзякуй, Александр, за такую грунтоўную і шчырую размову. Дзякуй.